А ці вы ведалі, што менавіта ў нас у беларусаў з'явілася першае ў свеце міністэрства адукацыі? Глядзіце, з аднаго боку быў такі пан Яўхім Храптовіч, а з іншага наша дзяржава Рэч Паспалітая. На двары 18 стагоддзе. Уся адукацыя ў дзяржаве збольшага была засяроджаная вакол ордэна езуітаў. Менавіта яны адкрылі Віленскі калегіум, які пазней стане універсітэтам. Адкрылі калегіумы ў Полацку і Нясвіжы. І дзякуючы акурат езуітам на тэрыторыі Беларусі ажно до 1820 году існавала развітая еўрапейская адукацыя. Вось гэта ідылія. Але 1773 год. Папа Рымскі махнуў чарадзейскую палачкую і хопс, ордэн езуітаў пад забаронаю. І от халера паламаў усю нам сістэму. Правильно, ламаць не будаваць. Але Яўхім чалавек не дурны. Разам з такімі асветнікамі, як Калантаем, Патоцкім, Перамовічам і Снядэцкім, прыняў удзел у стварэнні адукацыйнай камісіі і будучы падканцлерам, кіраваў гэтай камісіі ў Вялікім княстве, а гэтаксама прапанаваў перадаць езуіцкую маёмасць на рахунак фонда развіцця адукацыі ў Рэчы Паспалітай. Цяпер яно адказвала за стварэнне новых навучальных устаноў, друк падручнікаў, набор настаўнікаў і больш за тое ставіла за мэту аддзялення царквы ад асветы, тым самым зрабіўшы свецкае навучанне, якое яшчэ мела усесаслоўны характар, што для Еўропы было вельмі прагрэсіўна. І такі адукацыйны тренд падбухторыў вялікалітоўскіх магнатаў ствараць свае прыватныя навучальныя установы. Самай вядомай якой была Гарадзенская медычная акадэмія, адкрытая Тызенгаузам, у якой большасць студэнтаў былі сяляне, кошт навучання якіх пакрывала дзяржава. І ўсё гэта яскравыя прыклады ўвасаблення ідэй асветніцтва ў нашым краі.